Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, дарагія сябры. Музеі ёсць розныя. Увогуле ў свеце налічваецца шмат музеяў, самыя цікавыя, самыя разнастайныя. Пра музей мы будзем сёння гаварыць такі, які вызначыў яго кіраўнік. Я скажу ягонай цытатай: «Музей развіваецца, каб паказаць самыя цікавыя факты жыцця нашых пісьменнікаў». Мой сённяшні госць, дырэктар Дзяржаўнага музея гісторыі беларускай літаратуры Сергей Иванович Усік. Сергей Иванович, вітаю вас. Вітаю вас, Навум Яковлевич. Сергей Усік па адукацыі педагог. Нарадзіўся ў 1982 годзе ў Старадарожскім раёне Мінскай вобласці. У 2004 скончыў Беларускі дзяржаўны педагагічны універсітэт імя Максіма Танка, пасля чаго працаваў настаўнікам хіміі і біялогіі ў прускім дзіцячым садку сярэдняй школе. З 2007 года ў Крываносаўскай сярэдняй школе. З 2009 па 2013 год быў прызначаны дырэктарам вучэбна-педагагічнага комплексу ў Прусах. Далей працаваў начальнікам аддзела адукацыі, спорту і турызму спачатку Старадарожска, а пасля Пухавіцкага райвыканкаму. І таксама ў Беларускім дзяржаўным музеі гісторыі Вялікай Адчыннай вайны. З 2020 года узначальвае Дзяржаўны музей гісторыі беларускай літаратуры. Сергей Иванович, калі вы паступалі на хімію, біялогію, вы маглі сабе ўявіць, што вы будзеце займацца гісторыяй беларускай літаратуры? Тады такіх думак не існавала. Мяне заўсёды цікавілі ў жыцці розныя накірункі. Па волі лёсу мне давялося выкладаць у школках хімію і біялогію, хаця па адукацыі я географ-біёлаг. Кожнае месца працы прыносіла нейкія пэўныя веды, накірункі і вопыт. Гэта холдынг своеасаблівы, таму што музей гісторыі беларускай літаратуры уваходзяць 9 філіялаў, наколькі я разумею. І, канешне, вось гэта арганізатарская работа, вам даводзіцца працаваць з тымі, хто ўжо ў музейнай справе даўно працуе. Як узаемаадносіны, наколькі з калектывам музейных работнікаў вы знайшлі агульную мову і наколькі вы упісалі сябе і сваю ролю ў гэты холдынг, у гэтую дзейнасць вашай установы. Так, сапраўды, музей гісторыі беларускай літаратуры гэта не адна установа, гэта 9 філіялаў, якія мы маем практычна па ўсіх абласцях нашай краіны. Ёсць загадчыкі філіялаў, якія таксама не ўсе маюць музейную адукацыю, а яны адміністратары. І калі мы праводзім пэўныя нашы нарады, то я разумею, што я знаходжуся паміж тых паплечнікаў, якія разумеюць мяне, ад якіх я таксама бяру нейкі пэўны вопыт, і разам усё гэта дае плённыя моманты, якія ідуць на карысць усяму нашаму аб'яднанню. Яскравы прыклад таму выставы, якія мы ладзілі ўжо на працягу апошніх 2 месяцаў. Выдатная выстава, прысвечаная дзейнасці і творчасці нашага пісьменніка Кандрата Крапівы. Я думаю, што вось тое, што вы нарадзіліся ў Старадарожскім раёне, там, я ведаю, 103, здаецца, помнікі герояў Вялікай Адчыннай вайны, удзельнікам Вялікай Адчыннай вайны. Працуючы там і працуючы, скажам, настаўнікам, працуючы дырэктарам школы, працуючы у аддзеле, у выканкаме, вы, напэўна, мелі дачыненне да гэтых старонак гісторыі. І, канешне, і калі гаварыць пра Пухавіцкі раён, таксама ён упісаў свае старонкі ў гісторыю Вялікай Адчыннай вайны. І таму ваша першая, так сказаць, работа музейная была менавіта ў музеі гісторыі Вялікай Адчыннай вайны. Праца ў музеі гісторыі Вялікай Адчыннай вайны дапамагла мне адчуць усю
тую боль, усю тую трагедыю, прапусціць яе яшчэ раз праз сваю душу, магчыма трансфармаваць маё ўяўленне пра нейкія падзеі, якія адбываліся ў тыя часы. Я ўпэўнены, што той вопыт, які атрымаў я там, ён сёння мне дапамагае у вырашэнні тых задач, якія ставіць перад намі дзяржава, якія сёння неабходныя для таго, каб правільна выхаваць тое падрастаючае пакаленне і скіраваць іх у правільным накірунку. Сёння і задача музея, мы абмяркоўвалі на сваіх нарадах, мы бяром накірунак у патрыятычным выхаванні. Гісторыя Вялікай Адчыннай вайны і гісторыя беларускай літаратуры таксама непарыўна звязаны. Шмат пісьменнікаў ваявалі на фронтах, былі ў партызанскіх атрадах і напісалі старонкі, хвалюючыя старонкі пра гераічны подзвіг людзей, пра тыя трагедыі, якія адбываліся. І, канешне, калі гаварыць пра музей гісторыі беларускай літаратуры, то, канешне, нельга не абмінуць вось постаці Васіля Владзіміровича Быкова, фронтавіка, лецішча, музей лецішча, якога вось ёсць і функцыяніруе ў складзе музея гісторыі беларускай літаратуры. Так, сапраўды, у пасёлку Ждановічы ёсць філіял нашага літаратурнага музея дача Васіля Владзіміровича Быкова. Напярэдадні нашай з мамі сустрэчы мы пабывалі там, надзялілі гэтаму аб'екту шмат увагі, і сёння ён выглядае крышачку па-новаму. Мы падфарбоўваем пэўныя элементы, якія ёсць на дачы, і з 5 мая, так як гэты філіял ён сезонны, ён пачне функцыянаваць. Мы падабралі ўжо нейкія новыя матэрыялы. У гэтым годзе будзе ладзіцца выстаўка партрэтаў Васіля Владзіміровича Быкова упершыню на яго дачы. Навуковы супрацоўнік Князева Ірына Расціславаўна вельмі улюблёная ў сваю працу, і з вялікім захапленнем яна ўжо пачала ствараць гэтую новую выстаўку, якую нашы наведвальнікі змогуць убачыць летам і восенню гэтага года. Сергей Иванович, вось ваша цытата. Для таго, каб размясціць экспанат у вітрыну, можа спатрэбіцца 3-4 месяцы. Гэта складаная праца. Але мы ж гаварылі, што не толькі экспанат змясціць у вітрыну, але музейная праца сёння гэта не толькі экспазіцыя. Так, калі ўжо больш паглыбляцца ў тое, што такое сёння музей, то сёння музей гэта такі арганізм, які падразумевае пад сабой і гаспадарчую працу. Гэта закупкі пэўных матэрыялаў, гэта навуковыя супрацоўнікі, якія вядуць сваю працу у пошуках нейкіх новых аб'ектаў даследаванняў. Гэта адміністрацыйная праца. І, канешне, гэта менеджмент, якога сёння, на жаль, недастаткова у пэўных установах нашага накірунку. Для таго, каб выправіць гэтую сітуацыю, у другім паўгоддзі у нас з'явіцца такі аддзел, які будзе расказваць аб тых прадуктах, які робіць музей. Таксама ёсць кірункі дзейнасці, якія накіраваны на ўзаемадзеянне з беларусамі замежжа. Учора мы звязаліся з Бранскім дзяржаўным краязнаўчым музеем і дамовіліся аб супрацоўніцтве, навуковым супрацоўніцтве, якае дапаможа нам больш яскрава раскрыць нейкія тыя моманты, якія тычацца літаратурных накірункаў. І гэта ўсё адбудзецца ў рамках форума рэгіёнаў Беларусі і Расіі,
які будзе ладзіцца ў гэтым годзе. Ідучы сюды на перадачу, таксама затэлефанавалі з Пермскага краю. Спадзяюся, што і з Пермскім краем у нас таксама будуць нейкія пэўныя стасункі, якія прывядуць да больш глыбокага вывучэння і літаратуры нашых суайчыннікаў у тых рэгіёнах Расійскай Федэрацыі, пра якія я агучыў. І з упэўненасцю магу сказаць, што мы звязаліся з супольнасцю беларусаў у Смаленскай вобласці, і тую дамову, якую ўжо мы заключылі у сакавіку месяцы, яна ўжо прыносіць свой плён. Нашыя выставы перасоўныя, якіх у нас 12, яны будуць экспанавацца спачатку ў Смаленску, а пасля пайдуць па рэгіёнам Смаленскай вобласці. Ну вось, Сергей Иванович, у самым пачатку ваша цытата прогучала, што ўсё-таки самы галоўны герой, скажем, музея гісторыі беларускай літаратуры – гэта пісьменнік. А вось якая сувязь сёння з літаратарамі, з пісьменнікамі беларускімі? Мы ладзім тыя мерапрыемствы, на якія запрашаем людзей, пісьменнікаў, паэтаў, і дапамагаем ім паказаць сябе, раскрыць сябе аўдыторыі. До нас прыходзілі два маладыя паэты, якія былі прадстаўлены публіцы. Завітаў Уладзімір Сцяпанович Ліпскі са старшынёй Мінскага гарадскога аб'яднання пісьменнікаў Міхасём Пазняковым. І гэтае мерапрыемства было вельмі урачыстым. А яшчэ мне спадабалася тое, што да нас са Слуцка прыехала цэлая дэлегацыя людзей, якія таксама займаюцца даследаваннем творчасці Васіля Віткі. Сергей Иванович, засталося нам адказаць на пытанне нашай пытанкі. Што для вас значыць любіць сваё? Это любіць сваю радзіму, любіць сваю сям'ю, любіць усё тое, што ты стварыў сваімі рукамі для кагосьці. Шанаваць матулю. Назавіце, калі ласка, на ваш погляд, 3 месцы у Беларусі, дзе варта пабываць кожнаму. Па-першае, мне думаецца, што гэта плошча Перамогі. Таму што тая веліч і той сэнс, які быў закладзены у гэтай плошчы, ён павінен быць прасякнуты разуменнем таго, што тыя падзеі, якія адбываліся, яны не павінны паўтарыцца. Это першае. Белавежская пушча. Калі праходзіш праз тыя векавыя дубы, ты разумееш, што ты беларус і ты маеш гонар звацца беларусам. Трэцяе месца, магчыма, для кожнага з нас, гэта тая малая радзіма, той куток, дзе ты нарадзіўся. А з кім бы з гістарычных асоб, каб была такая магчымасць, вы хацелі б сустрэцца і пагаварыць? Мне бачыцца тое, што Якуб Колас, як сын зямлі беларускай, дапамог бы мне у разуменні нейкіх пэўных іншых накірункаў, дзе мне сёння хочацца развівацца. Ну і што вы зараз чытаеце, дарэчы, і што вы параілі пачытаць нашым тэлегледачам? Разам з дачкой перачытваю байкі Кандрата Крапівы. На гэтых байках я яе вучу усяму таму сэнсу, якое было заложана. Мяне калісьці навучылі гэтаму прыкладу. Цудоўная байка, дзіця вожык і змяя, дзіця адказвае ёй вожык. Хоць бекая, калючы, непрыгожы, але я знішчыў смерць тваю. Як падрасцеш, ацэніш ты паслугу, і мне падзякуеш, як другу. Тут схаваны вельмі вялікі сэнс. Што ж, дзякуй, Сергей Иванович, дзякуй за тое, што вы згадзіліся на гэтую сустрэчу. Я нагадаю
нашим тэлегледачам, што сённяшнім маім суразмоўцам быў дырэктар Дзяржаўнага музея гісторыі беларускай літаратуры Сергей Іванович Усік. Усяго найлепшага, да пабачэння.